.fm. Вітаю, гэта прамы эфір Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Міхась Ільін і Павел Свардлоў. Адразу бы хацеў бы нагадаць, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець у такіх сацыяльных сетках, як ВКонтакте, Фейсбук, Аднакласнікі, а таксама на канале у Ютубе. 10 красавіка беларускі выканаўца Юзары выпусціў новы альбом «Падзяка сэрца», 27-хвілінную кружэлку, якая складаецца з 7 беларускамоўных песен. І сёння Юзары ў нас в гасцях. Вітаю. Вітаю ўсіх. Прывітанне. Але я думаю, што якраз такі пачаць наш эфір мы можам з песні і кліпа, якая так і называецца «Падзяка сэрца». Нашыя радыёслухачы паслухаюць, а тым, хто глядзіць нас праз сацыяльныя сеткі, пашанцавала больш, яны пабачаць гэты кліп, які, дарэчы, выйшаў, я так разумею, это такі маркетынгавы ход, да, у адзін дзень разам з альбомам. Так. Калі ласка, ці можам мы запусціць зараз? Чую водар і ржи по дорозі повітря, питанні розума, я не погоджуся і заплющу в очі, каб слухати гуки і непозбежно прочь повернуся. Падзяка сэрца, лаем адчуваю, і святло вачыма, всё тое, што я маю. Падзяка сэрца, як вогнішча пылае, і у часе цемры са мной размаўляе. Быццам крокам журавля мяне кідае ў бокі, як птушка бітая лічыць свае крокі, і заплюшчу вочы, каб не пабачыць стрэл. Але, мабыць, ужо не маю вачэй. Падзяка сэрца. Зноў вітаем вас у эфіры Еўрарадыё. У нас в гасцях, нагадаем, Юзары, беларускі спявак, які нядаўна выпусціў свой новы альбом «Падзяка сэрца». Літаральна 4 дні таму. Ну Два так, дні так. тому. Сёння число. 2 дні за 4, так. Ох, Першае два. пытанне. Некаторыя СМІ ўжо паспелі ахарактарызаваць альбом як поп-музыка, беларуская поп-музыка, за якую не сорамна. Так. Як вам Мне самому вельмі- такое апісанне? Конечно, мне прыемна, таму што мэта была такая, што я кожны ўвесь час казаў пра тое, што мова павінна мець сваю мелодыку, таму што да гэтага часу яна не мае сучаснай мелодыкі, і яна засталася ў тым часе з часу песняроў. Так, конечно, яна развіваецца, але ж я бачу, што так збоку, так, я бачу, тому што я навучаўся ў Санкт-Петербургу і бачу, як гэта адбываецца тут. І бачу, што няма того стылю, так, стылю, музычнага стылю беларускасці, так скажем. Таму была мэта стварыць усё ж такі я беларус і павінен зрабіць першы альбом на беларускай мове. Канешне, ён невялікі, але так скажем, час альбому ён 4 хвіліны, 5 хвілін песня, так? І яна стваралася так вельмі доўга, таму што каб стварыць на беларускай мове, яна павінна у першую чаргу прагучаць у цябе ўнутры. Вось, і мелодыка павінна стварацца
з першага кроку на мове, а не стварацца па-расейску, па-ангельску, а потом перакладаць на беларускую мову. Але ці можна гэта штучна зрабіць? Я маю на увазе прымусіць сябе, каб беларуская мова пачала гучаць унутры. І калі не, то, ў прынцыпе, это нейкі тупік, да? Калі ўсе навокал размаўляюць па-руску ўвесь час, і ты разам з імі размаўляеш па-руску ўвесь час, да, то адкуль возьмецца беларуская мелодыка, да? Адкуль яна можа з'явіцца? Некалькі гадоў трэба размаўляць па-беларуску. Конечно, трэба размаўляць, трэба глядзець, там, чытаць творы, там, глядзець фільмы, глядзець ўсё, што адбываецца, якія там у якіх-небудзь сродках там шукаць, але я ведаю, бачыце, у адзін момант я пачаў, мяне ўвогуле не сняцца сны, але мне прысніўся сон па-беларуску, і я размаўляў па-беларуску і думаў па-беларуску. Таму я зразумеў, што гэта мажліва, гэта і магчыма, да? І можна ствараць песні, ствараць музыку, і тую мелодыка павінна першую чаргу прагучаць мелодыка мовы. Ты адчуваць гэты стыль вымаўлення, стыль, прыгажосць мовы, так, у сябе. Таму што увесь час, доўгі час нам казалі пра тое, што гэта сельская музыка, сельская мова, і адзін дызлайк у кліпе стаіць за тое, што за сельскі язык. Вось. І вось гэты стэрэатып, ён гучаў увесь час, таму я лічу па-іншаму, я лічу увесь час пра гэта. Канешне, я не размаўляў на мове з так родзіну, так? Але мне, канешне, цяжка было першы час, потым все лягчэй, але я адчуваю задавальненне размаўляць на мове, выконваць песні на мове, і, конечно, чуць мову тую, як яна павінна гучаць. Не заўсёды гэта сустракаю, так, можаце пагадзіцца з гэтым. І на тэлебачанні, і ў радыё, і там проста ў жыцці, але ўсё ж такі я бачу гэты рух да сапраўднай мовы. І мне, канешне, гэта вельмі прыемна. Міхась, а ты ж таксама не размаўляў па-беларуску ад нараджэння? Ад нараджэння не, бо... Я не размаўляў па-беларуску ад нараджэння. Абсалютна тыповая карціна. У прынцыпе, людзей, якія размаўляюць па-беларуску ад нараджэння, рэальна адзінкі. Ты, у якіх бацькі размаўлялі па-беларуску, то бок тут уже другое, трэцяе пакаленне. Іх не шмат. Так што мы, ў прынцыпе, праходзім вельмі падобны шлях. Падобны шлях. Но можаце падгадзіцца ці не, но беларусу так кайфова размаўляць па-беларуску, ведаеце? Гэта кайфова. Мне было вельмі прыемна і радасна так бачыць, што мова пачала мець моду, так, у некаторы там час, да? Але няма тых людзей, якія даюць, так скажам, сучасную падлогу для гэтага, так? Меркаванне ці рух, вось культурны рух, каб гэта увайшло ў асяроддзе не толькі як мода, а як стыль жыцця, стыль, так скажем, каб апраналіся, так, канешне, там вышыванкі, там вышымайкі, там, так, але гэта ўсё так прыкольна, так, але ж гэта не стыль беларуса. Вось хто такі беларус? Вось сучасны беларус. Гэта вельмі цяжкае пытанне. У вас, дарэчы, ёсць адказ на гэта пытанне? Нехта, хто размаўляе па-руску, я так думаю, больше. Такая сітуацыя. Сучасны беларус, ён нарадзіўся ў гэты час, у наш час, і я лічу, што час нам падскажа, які ён павінен быць, але калі мы не будзем імкнецца да мовы, мова не будзе імкнецца да нас. А вось гэты сон, ён прысніўся да таго, як вы вырашылі рабіць беларускі альбом, ці у працэсе? У працэсе. Вы ўжо пачалі... Так, я зрабіў першы крок да гэтага, і потым быццам як свяціла, ці не ведаю як, але яна прыйшла да мяне, і проста я не ведаю, як да гэтага ставіцца, але гэта для мяне такі знак, ведаеце.
таму я бы знаходзіўся ў той час у іншай краіне, я навучаўся ў Расіі, у Санкт-Петербургу і прыязджаў сюды, і я адчуваў гэта, таму што кожны чалавек на Беларусі кажа пра тое, што у іншай краіне, там у нашага суседа ёсць шмат таленавітых людзей, і нам там няма месца, але я зараз скажу, гэта ўсё лухня. Так, і таму калі я прыехаў да адукацыі, так, і мне сказалі, што, канешне, у цябе вялікая адзнака, таму што вышэйшая адзнака, таму што ты беларус. І маё то меркаванне, тыя думкі, яны проста будынак гэтых думак, яны проста вваліліся. Потому что як? Я белорус. У вас таленавитая страна. Конечно, вы будете зараз тут будете сейчас здесь учиться на бюджете. Вот. Але мне здаецца, што праўдай будзе ўсё роўна сказаць, што вельмі шмат беларусаў глядзяць на ўсход у плане вось тэлешоу, серыялаў, музычнай культуры, так, кіно. Да, вот конечно. Все гэта мы знаходзімся пад такім, я не ведаю, медыйным калпаком. Так. А гэта вот чаму? Гэта таму, што ў іх все так якасна, ці гэта таму, што ў нас просто ўвогуле нічога? Просто гэта інфармацыйная вайна, вось і все. Таму што мы павінны гэта прызнаць і сказаць, а мы здольныя зрабіць адказ. Мы здольны зрабіць крок, моцны крок для гэтага. Гэта проста інфармацыйная вайна. Ведаеце, што мяне цешыць, што мы ў гэтую інфармацыйную вайну яшчэ нават не пачалі ваяваць. Мы, так. Да, мы проста, пакуль глядзім, проста, што як адбываецца. Так, зусім верна. А калі мы пачнем, сапраўды будуць такія пытанні. Ці можам мы, напрыклад, стварыць уласную поп-музыку на беларускай мове також узроўню. І вось першая ластаўка. Дарэчы, калі ўжо бліжэй да альбома, то чым натхняліся? Можа, былі нейкія музычныя арыентыры? Музычных арыентыраў не было, таму што няма прыкладаў сучаснай мовы, мелодыкі, няма гэтага прыкладу. Я вельмі так жахліва гляджу і на андэграунд, і на эстраду беларускую глядзеў. Я бачу, што з'яўляюцца і робяць вельмі вялікія поспехі андэграундныя гурты, артысты. Ёсць цікавыя выканаўцы ў эстрадзе, але няма... Вось таксама ёсць мяжа паміж андэграундам і эстрадай, так? І я зразумеў, што калі я ўвогуле не стану тварцом, так скажам, стваральнікам мелодыкі, тады нічога не адбудзецца, і я не ведаю, які могуць мяне, канешне, там ставіць разам з Лені Кравіцам, з беларускай фаміліяй, так, з прозвішчам, там з некаторымі там іншымі за бугром, так. Гэта, канешне, прыемна, але не трэба параўнаць беларусаў з кім-небудзь яшчэ, таму што мне здаецца, што у нас павінна быць сваё. І павінен, канешне, вось зараз мы можам паслухаць польскія якія-небудзь песні, і мы ўвогуле не зразумеем, чаму яны так гучаць. Мы не зразумеем мелодыку, мы не зразумеем гэты фармат, але яны дражаць так гэтым усім, што яны маюць. Таму мы павінны таксама рабіць сваё. На жаль, нам уже час скончваць, нам уже падказваюць. Таму хацеў бы нагадаць, што... Ты думаеш, трэба сканчаць? Я думаў, мы зараз яшчэ пагаворым. Перапынак мне просто паказваюць. Гэтыя знакі азначалі перапынак, а не завяршэнне. Добра, заставайцеся на хвалях Еўрарада, мы павернемся пасля выпуску навінаў. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
При микрофоне Роман Устинов. Коротко про основные подеи. Министр культуры России Владимир Мядзінскі попросил белорусского коллегу оборонить русскую мову у нашей краине. Гаворка про гэта зайшла на сумесным пасяджэнні коллеги Министерства культуры Беларуси и России в Москве, передает ТАСС. Мядзінскі заявил, что у СМИ апошнім часам з'яўляецца информация об том, что русская мова знікае з шыльдаў, а на спортивных мероприятиях шыльды только на английской и белорусской. Российский чиновник попросил Юрия Бондара, каб русская мова апынулася у фокусе Министерства культуры Беларуси. И он додал, что пытанне мовы – гэта тое, што аб'ядноўвае абедзве краіны і з'яўляецца велізарнай сумеснай працай. У адказ Юрий Бондар патлумачыў, што рускай мове ў Беларусі нічога не пагражае. І он адзначыў, што дзяржаўныя праграмы па папулярызацыі беларускай мовы выкліканыя тым, што большасць насельніцтва выхаваная па-руску. Мінгарсавет змяніў стаўкі за ўтрыманне сабак у сталіцы. Адпаведны дакумент апублікаваны сёння на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Цяпер гаспадарам сабак трэба плаціць одну базовую велічыню, а гэта 25,5 рублёў, за пароды сабак, уключаны ў пералік патэнцыйна небяспечных. У іншых выпадках стаўка складае 0,3 базавай. Ад падатку вызваляюцца грамадзяне, якія пражываюць у аднакватэрных жылых дамах, калі яны трымаюць не больш за аднаго сабаку і не выкарыстоўваюць яго ў прадпрымальніцкай дзейнасці. Беларускі дзяржаўны універсітэт забараніў навучэнцам даваць публічныя каментары, якія несуць пагрозу іміджу навучальнай установы. Адпаведны пункт апублікаваны ў правілах унутранага распарадку для навучэнцаў БДУ. Пункт правілаў датычыць студэнтаў, магістрантаў, слухачоў і стажыстаў універсітэта. Роман Устинов, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Глядзець трансляцыю можна праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Одноклассники, а таксама праз наш канал на YouTube. У студыі Павел Свердлоў і Міхась Ільін, і наш гость гэта спявак Юзары. Яшчэ раз прывітанне. Яшчэ раз вітанне. Вельмі цікава мы паразмаўлялі зараз пра тое, як Юзары падыходзіў да стварэння свайго першага беларускамоўнага альбома, які называецца «Падзяка сэрца», і выйшаў, як мы высветлілі, 2 дні таму. Не 4, не 3, не 5, 2. 2 дні таму. Але што мяне ў гэтай размове крыху засмуціла? Мы казалі пра тое, што размаўляць па-беларуску робіцца модна. Мы казалі пра тое, што трэба, каб нехта стварыў маўленне, то бок ёсць місія, да, вот па стварэнні, напрыклад, беларускамоўнай поп-музыкі. Але мода праходзіць. Конечно. А місія гэта тое, чаго можна і не дасягнуць. Гэта нейкая высокая мэта для аднаго ці двух, ці, ну, не ведаю, там, 10 ці 100 актыўных людзей. І ўсё гэта крыху штучна, да? То бок атрымліваецца, што ўсё роўна, так як мы абмяркоўвалі, мова, яна, беларуская мова, яна загнаная вот у пэўныя рамкі нашых жаданняў, нашых памкненняў, канкрэтных людзей. Яна не робіцца масавая. І, на маю думку, гэта вельмі вялікая праблема. Як вы думаеце? Конечно, таксама так думаю, але мода гэта проста мова гэта модна, такі слоган, так, сёння. І гэта быў першы крок, але ён пасля першага кроку павінны яшчэ зрабіць яшчэ вялікія крокі, каб працягнуць гэты рух, так, але калі яны не створаны будуць, тады мода лепш, чым нічога. Так, так. Таму, ну, скажем так, калі вельмі вялікая праблема у кожнага беларуса, каб ён знайшоў карыстальнасць у гэтай мовы ў сваім жыцці, сваіх сяброў, і гэта сапраўды праблема, таму што ўсё вакол размаўляюць па-расейску, але, ведаеце, зараз гэта праблема, але ўсё роўна беларус гэта не той, які размаўляюць па-беларуску. Беларус той, які гэта такі плюс, што мы ведаем расейскую і беларускую мову, так, але ён
павінен паважаць гэтую мову, ведаць, разумець, што яму кажуць на мове. Калі падыходзіш, кажаш па-беларуску які-небудзь сказ, і проста яны цябе не разумеюць на тэрыторыі Беларусі, гэта, конечно, жахліва. Але яшчэ ведаць, часта, прабачце, што пераб'ю, ты кажаш па-беларуску, я чытаў дзесяткі прыкладаў. А вы што, з Украіны? А чаму вы на украінскай мове размаўляеце? І ты пачынаеш казаць, што ты размаўляеш па-беларуску? Шок, як па-беларуску? Это па-беларуску, оказывается? Сапраўды беларуская мова? Ну так, але вось я прыважу прыклад такі. Мой піар-менеджер Ірина Головченко, якая кіеўлянка, і яна з Кіева, яна ўвогуле валодае украінскай мовай, і мы размаўляем, яна на украінскай мове, мы працуем, яна на украінскай мове, я на беларускай, і мы адзін аднаго разумеем, але вось жахліва тое, што беларусы часцей не разумеюць адзін аднаго. Таму гэта проста стыль жыцця, гэта вобраз беларуса. Калі гэты вобраз і ён створыцца і пройдзе у кожнага у думках у кожнага беларуса, ён стварацца пачне, тады пытанне, на якой мове размаўляць, увогуле не будзе. А як вы пераходзілі на беларускую мову? Пра гэта таксама ёсць шмат размоваў, і вельмі часта людзі кажуць, што цяжэй за ўсё гэта ўспрымалі бацькі. Вот з бацькамі да апошняга даводзілася канфліктаваць, пакуль яны прызвычаіліся, што іх дзіця размаўляе па-беларуску. Вось у вас як адбываўся гэты шлях? Ці ўсе блізкія людзі прынялі гэта, прызвычаіліся? Канешне, гэта толькі будзе, можа быць, у будучыні, калі усе перайдуць на мову, але ж гэта іх выбар. Але у мяне толькі я так размаўляю на мове больш, так? Канешне, моя маці, яна фальклорная певіца, яна нацыянальны голас Беларусі, і яна валодае вельмі цікавай і вельмі рэдкай тэхнікай вакалу. Яна заслуговвае, канешне, больш, чым мае, але яна, канешне, таксама ведае мову, але не размаўляе. І там моя жонка, мой бацька, жонка валодае мовай, але не размаўляе. Таму гэта мой прыклад, напэўна, гэта я павінен гэта першы крок зрабіць, і тады паглядзім. Але мы не павінны дыскрымінізіраваць, так скажам, тых, хто размаўляе на расійскай мове. Хай размаўляюць, але гэта больш, насапраўды, гэта больш не плюс, а мінус. Мне здаецца, што большасць беларусаў, рэальна пераважная большасць, ведае беларускую мову, можа размаўляць, але не размаўляе. Проста гэта незручна, і каб мы адчувалі мову на языке, так, калі ён будзе там на мышца будзе працаваць на мову, тады гэта будзе так, ну, привычно, что ли, так скажем, если по-российску, так. Просто когда мы начнем вымаўляць, калі мы пачнем вымаўляць мову на языке, тады яна пачне унутры якраз і ўваходзіць. Таму мы проста прывыкнем да гэтага і ўсё. Вы ведаеце, мяне толькі крыху здзівіла, што вось вы кажаце, што ўвогуле не прапрацаваная гэта беларуская мелодыка. Ну, то бок няма... Ну, напрыклад, я магу назваць некалькі поп-выканаўцаў, якія спяваюць па-беларуску. Ну, то бок, з рок-музыкай увогуле ўсё зразумела, да, 25, там, 30, 40 пратэсных гадоў ужо існуе беларуская рок-музыка, дазволеная, забароненая, ізноў дазволеная, ізноў забароненая, і так далей. Вось, але ёсць, ну, Паліна Рэспубліка, ёсць Паўлін, у прынцыпе, іншыя абсалютна розныя спявачкі спявалі па-беларуску. Насамрэч, ізноў жа, жанчын тут больш, конечно. Да. Вось, але ёсць, напрыклад, ну, можа, это такія кропкавыя ўзоры. Вось ёсць песня «Абарваная страла», напрыклад, вельмі прыгожая, яе, здаецца, спявае такі спевак Стэф, да, і ёсць іншыя таксама мужчыны, якія спяваюць у лёгкім жанры, так бы мовіць, па-беларуску. Ну, вот дзіўна гучыць, што ўвогуле гэтага няма. Гэта ёсць, але гэта ўсё такія, вот, мне здаецца, кропкавыя ўзоры, якія не
зліваюцца вось у одну раку такую вялікую, каб мы сказалі, ёсць беларуская поп-музыка. Так, але ўсе прыклады прыведзены больш з андэграунду, і таму падыход да мовы як андэграунд гэта у першую чаргу памылка з першага кроку. Калі гэта будзе як дыковінка якая-небудзь, так, і тады гэта і будзе дыковінка штучнай, так? І, канешне, ёсць свае прыхільнікі ў гэтых выканаўцаў, ёсць свае фанаты, ёсць аўдыторыя, але ўсё роўна гэта не святовы прыклад, так? Таму і рок, мне здаецца, ўжо у класічным варыянце року на мове досыць. Ведаеце, досыць. Ёсць шмат гуртоў, якія замацаваліся ў гэтым жанры і мове, але не павінна мова больш стварацца ўжо ў новых формах, у новых сучасных гуртоў у жанры року. Гэты вось мой альбом, ён таксама далучаецца да року, але ж ён не на 100%, так, і не на 80, і не 60. Таму ён, канешне, будзе гучаць трошкі, ён проста характэрны да року. Ёсць такі каларыт року, але ўсё роўна гэта павінна быць інтэлігентна, благародна і дорага. Мова павінна атрымаць каштоўнасць музыкі у паэзіі, у чым-небудзь інш, але ўсё роўна гэта ўсё адно, так? І калі ў музыцы будзе стварацца такія песні, музыка каштоўная, вельмі так прадакшн створаны добра, і там паэзія, там мелодыка свая, яшчэ раз падкрэсліваю, тады гэта ўсё ж такі будзе цікава ва ўсім свеце, таму што зараз вось да гэтага альбому зацікаўлены і таксама расійскія пракатчыкі, таму што у мяне ёсць правіла. Калі я выступаю на расійскай тэрыторыі ці іншай краіне, і ў краіне таксама 70% матэрыялу па-беларуску. І яны слухаюць гэта, ім падабаецца гэта, яны, канешне, не разумеюць, на якой мове я выконваю, украінскай ці польскай, але ім цікава гэта. То бок у беларускай мове ёсць шанец на расійскай эстрадзе, ёсць шанец паўтарыць. Ну вот у мяне прыклады такія з Украіны ёсць, як «Акіян Эльзы», як «Воплі Відаплясава», якія бумбокс на расійскай, ну бумбокс шмат рускамоўных песень таксама ёсць, і самая папулярная песня таксама рускамоўная, «Белыя абоі». Але ёсць сусветныя прыклады, напрыклад, гурт «Рамштайн». Ну, то бок гэта як нямецкая мова скарыла Расію. Ну тут я не здзіўлены, таму што і Беларусь прасцей скарыць, калі ты аднекуль прыязджаеш, і ўжо ты там папулярны, і беларусы, яны, мне здаецца, такія думаюць, ну раз там папулярны, то і мы мусім паслухаць, а то што ж мы адстанем... Стэрэатып меншай краіны. Да, адстанем ад всяго свету, вось, але Расія большая краіна, а Беларусь меншая, да? Можам мы там все ж такі з беларускай мовай некага закахаць, здзівіць, да? Ну, канешне, проста зразумейце тое, што расійскі рынок, і калі мы гаворым пра расійскі рынок, то яны вельмі шмат выпускаюць песен сваіх, так, і, так скажем, перенасыщены рынок, так, і ім вельмі будзе цікава, калі гэта будзе сваё, штосьці не падобнае на штосьці іншае, тады любы рынок будзе зацікаўлены гэта зрабіць крок да гэтага, так, каб пусціць на сваю хату, так. Таму просто мы не павінны глядзець на... Вось слухалі калісьці там некаторых там гуртоў, што яны спяваюць на мове, урокі, вось гітара, барабаны, прыйдзем у майках, у трусах і будзем як-небудзь там пець, але ж на мове. Не, так не павінны быць. Мы не павінны зрабіць мову як такі... Як галоўна. Так, як хайп, ведаеце? Вось як хайп, вось мы глядзім, мы спяваем на мове. Не,
ты павінен мова павінна цябе гучаць, і тады ты на мове просто у цябе не будзе іншага кроку, іншага руху, каб ствараць на мове. Вось так павінна быць. Але трэба зразумець мелодыку мовы. Яна не расійская мелодыка, яна не украінская мелодыка, не еўрапейская, не амерыканская. Яна павінна быць сваёй. І это можа быць якая-небудзь там, так скажем, странная мелодыка. Але, я лічу, што яна ёсць, я яе знайшоў. Пакуль на сённяшні дзень я знайшоў у гэтым часе той, як я стварыў гэты альбом. Можа быць, потым я яшчэ які-небудзь крок зраблю да гэтага далей, так? Можа быць, яна будзе развівацца па-іншаму там у мяне ўнутры, але гэта так. І я лічу, што гэта атрымалася, і як беларускае асяроддзе гэта ўспрымае, ці зараз расійскую ўспрымае добра, украінскую ўспрымае добра. Мне здаецца, я спадзяюся, што беларусы зразумеюць гэта, і мне будзе вельмі прыемна, калі астатнія артысты, гурты закарыстаюцца гэтым прыкладам. Калі вяртацца да альбому, ўсё ж такі, мне вось вельмі здзівіла, калі пазаўчора даведаўся, што гэта, аказваецца, першы альбом Юзары. Так, гэта першы, конечно, EP-альбом быў прэзентаваны ў Канах. Гэта быў ангельскі альбом, это больш так пром-альбом. Але мне, конечно, было шмат сінглаў, шмат песен, але гэта ўсё ж такі я назову агульна, так, увогуле гэта такі пошукі сабе самога. І калі я зразумеў, да мовы я імкнуўся 8 год. Я глядзеў гэта збоку, я глядзеў гэта ўнутры, я глядзеў, як гэта можна выкарыстаць, як можна дапамагчы гэтаму. І таму што і маё вяртанне з Санкт-Петербургу пасля адукацыі на універсітету, гэта маё рашэнне дапамагчы і самого сябе знайсці ў гэтым. І, можа быць, гэта мая сапраўды мара. Гэта мара сапраўднага беларуса, які нармальны патрыот гэтага. Все ж таки песня, она такая атрымалася, не песня, а кружэлка атрымалася невялікай, всего 7 трэкаў. Так. Чаму так мала все ж таки? Можа, для нейкіх прыхільнікаў это будзе недастаткова? Ведаеце, кожная песня знайшла сваё месца, так. Супрацьлеглая песня і Мора, яны, конечно, сталі песнямі года свой час. Яны былі знойдзены украінскім серыялам, вельмі папулярным, вельмі выбітным серыялам на Украіне, як такі, ведаеце, когда музыку знаходзяць для серыялу. Вось яны звярталіся да нас, і мы даслалі гэта, падпісалі кантракт. Які серыял? Я чытаў, што песні трапілі ва ўкраінскі серыял. Киев днём і ночью. Гэта вельмі папулярна, так. Яны там па-беларуску гучаць? Так, конечно. Конечно. Мне, конечно, на жаль, что беларускую музыку такую падобную не беруць да расійскіх ці беларускіх серыялаў ці фільмаў. На жаль, можа быць, гэта так часова. Я выдумляю, гэта месца ООН, гэта вельмі дабрачынная акцыя была вялікая разам з ААН, так, па Беларусі. Цалкам 16-й год гэта было пасвечана гэтай акцыі. Вось, і знайшла таксама свайго слухача, і да гэтага часу гэта такі, можна сказаць, хіт у гэтым альбоме, так, другі хіт, так скажем. І апошні сінгл — это «Падзяка сэрца», гэта апошні крок да таго, каб стварыць і кліп, і альбом. «Падзяка сэрца» — это моя падзяка да кожнага беларуса, падзяка да майго сэрцу беларусаў, і, канешне, прызыў, каб мы слухалі сваё сэрца, і астатнія песні ўжо ўсе пачуюць. І апошняя песня скончана
для спектаклю, для якіх-небудзь вялікіх імпрэз пад Добра, раяль. і на гэтай Так. натхняльнай Так. ноце нам падказваюць, што нам Ведаеце, трэба што нам трэба скончваць. скончаць, але літаральна два слова. Калі мы зможам пачуць на сцэне, калі слухачам будзе прэзентаваны гэты Так, альбом? прэзентаваны 17 траўня. Пляцоўка яшчэ гэта такі сакрэт, але 17 траўня і потым па ўсей Беларусі. 17 траўня. Все, на гэтым мы дакладна мусім сканчаць, тому што рэжысёр машынаў рукамі У все. нас в гасцях всім быў дзякуй. Юзары. Дзякуй. Дзякуй. Да побачення. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Роман Усцінаў, каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко даручыў ураду зноў разгледзець пытанне пра стварэнне Міністэрства лічбавай эканомікі.